Сёння мы абмяркоўваем артыстаў, якія былі з беларускімі ўладамі, якіх беларускія ўлады песцілі, яны адказвалі на гэта са свайго боку таксама узаемнасцю, але вясна і лета 2020 года, ну як бы гэта сказаць, все змяніла ў іх жыцці, змяніла іх пазіцыю, і цяпер яны разам з пратэстоўцамі іх затрымліваюць, звальняюць, яны губляюць прывілеі, працу, ўсё гэта на абсалютна агульных падставах, і не зусім зразумела, як да гэтага ставіцца. З аднаго боку, ну, шкада іх, правда? З іншага боку, але гэта з таго ж, але крыху з іншага, да? Іх учынак, у прынцыпе, радуе і захапляе. Ўсё ж такі чалавек знайшоў мужнасць, ну, лепш позна, чым ніколі, да, прызнаць, што ён не меў рацыі, калі там падтрымліваў Лукашэнку. З іншага боку, паўстаюць лагічныя пытанні, чаму так позна? Ну і ўвогуле, а ці не прыстасаванец гэты чалавек? А калі ўжо адзін раз перавярнуўся, да, змяніў пазіцыю, так хіба гэта назаўжды? Можа, ён яшчэ вернецца да Лукашэнкі, як той самы Перлін спрабаваў вярнуцца, але, кажуць, не далі. Ну што ў нас з карцінкай? Больш-менш можам пераключацца? Так, бачу Алексея, Сергей... Паша, ты такі велізарны загнуў уступ, што не ўсе, мне здаецца, зразумелі, пра што мы сёння будзем гаварыць. Мне здаецца, трэба так пачаць спачатку. Проста даволі артысты, якія змянілі сваю пазіцыю. Мне здаецца, яны былі заўсёды, не толькі это тычыцца сёлетніх мінулагодніх ужо падзеяў, кан'юнктура ці шчырасць ці нешта трэцяе. Давайте вось пра гэта ўсё і паговорым сёння. Сергей, скажы цяпер ты што-небудзь. Як чалавек, які ў прынцыпе гэтую ўсю кашу заварыў, узяўшы вельмі добрае, шчырае і класнае інтэрв'ю у Анжэлікі Агурбаш, чаго ад цябе, я так разумею, ніхто не чакаў, і што частку тваёй аўдыторыі YouTube-канала Телебудка раз'юшыла, падсадзіла на коней, якога хрена, карацей, Сергей, ты зрабіў? Паша, я тебя поправлю. Я рабіў інтэрв'ю у Телебудцы з іншым чалавекам, які перайшоў на бок святла, гэта Павел Латушка. Ага. Наконт Анжэлікі інтэрв'ю не маё, але маё пытанне, да, як вы ставіцеся да яе у сувязі з тымі каментамі, якія я, в прынцыпе, наконт Анжэлікі бачу ўжо з лета. Яшчэ да выбараў яна як бы заявіла пра сваю прыхільнасць да зменаў, поставила там сцяг некуды там на аватарку і гэтак далее. Але іншыя адны яе клялі ўсё адно, сказалі, у цябе не атрымаецца перамітнуцца, бо ты ўжо там так зашкварылася, да. А другие яе шчыра віталі. Поэтому я поставил нейтральна падкрэслена гэтае пытанне для сваіх там чытачоў у Фейсбуку. Некаторыя гэта трактавалі як абарону Анжэлікі, некаторыя гэта пытанне трактавалі як наадварот, я хочу на яе яшчэ па-мойму выліць. Тым не менш, пытанне было ў тым, як вы да гэтага ставіцеся, і в прынцыпе да артыстаў. Я падкрэслю артыстаў, а не іншых, я не ведаю, груп насельніцтва, да, потому что з настаўнікамі, якія фальсіфікавалі выбары, ці там з міліцыянтамі, сілавікамі, у прынцыпе размова іншая. Артысты не страляюць, артысты спяваюць. Поэтому тут як бы і цікавае стаўленне, тым больш, што мы усе, по-моему, Паша, і вы калісьці ставілі там эпізоды вот з таго ж славянскага базара, на фоне якога ты сядзеў, 94-го года канцэрт быў, дзе ўсе шчыра там крычалі «Жыве Беларусь» і махалі сцягам са сцэны. Там Саладуха быў, Ніна Афанасьева, памятаю, там Хлістов старэйшы, по-моему. Ну, карацей, вось вся эстрада таго часу. Таму, як бы, ну, потым сцяг змяніўся, і, ну, і сталі намахаць іншым сцягам. І пазіцыя змянілася, ў прынцыпе, назад. Ну, я табе скажу болей, да нас тут прыходзіў на мінулым тыдні Юрый Васкрасенскі. У прынцыпе, чалавек, які таксама змяняе пазіцыю рэгулярна з адной на другую, то ён у штабе Бабарыкі, то ён цяпер круглы стол, да, і вось тут мы таксама
хлебанулі, скажем так, негатыву, навошта вы яго запрашаеце і гэтак далей. Адпаведна, ну, люстэркавая сітуацыя, чалавек змяніў пазіцыю на праўладную, і роўна такі самы негатыў у бок гэтага чалавека з боку яго ненавіснікаў. А вось, адпаведна, агурбаш. То бок людзі маюць права не любіць, ненавідзець таго, хто змяняе пазіцыю. Гэта стаўленне абсалютна тыповае з усіх бакоў барыкад. Ну, я так разумею. Ну, І зноў ніхто не зразумеў мае маё права, пытанне. і навошта і хто мы такі, да, каб яго адбіраць у чалавека і судзіць па яго ранейшых учынках, калі ён хоча, ну, зрабіць іншае. Ну тут варта ўлічваць, ведаеце што? Там сітуацыя Перліна, якую я таксама уздымаў там 10-11 жніўня, бо я глядзеў той эфір БТ 9 жніўня, які Перлін вёл, і нам расказваў пра кепскіх пратэстуючых. І прыклад, напрыклад, я не ведаю, там, народнай артысткі Беларусі Зоі Белахвосцік, якая як бы з рук злачыннай улады, да, атрымлівала там гэты статус. Але заўжды была як бы супраць, да. Просто она, як бы, я не ведаю, не махала вось так, просто на плошчы сцягам. Ну, трэба гэты моманты таксама ўлічваць, потому что тым людзям, якія распаўсюджвалі хлусню, тым людзям, праз дзеянні якіх пацярпелі іншыя людзі маральна, фізічна, ці гэтак, ці неяк яшчэ, ну, з імі адна размова можа быць. А з тымі людзьмі, якія проста працавалі ў дзяржаўных установах культуры, напрыклад, да, як там купалаўцы тыя ж, ці харошкі, я не ведаю. То есть, ну, што нам ім прад'явіць, потому что, ну, шмат хто працаваў з беларусаў, на дзяржаву, все мы як бы сплачваем падаткі там і все астатняе. Поэтому тут размова вельмі такая складаная, адносна як бы просто артыстаў. Вот я бы поговорил, потому что тут неоднозначно. Ну, вось глядзіце, допустим, артысты дзяржаўных установаў, якія ішлі туды, ну, быццам бы свядома разумеючы, што яны атрымаюць у тым ліку там нейкія арэндныя кватэры збольшага, да, жытло нейкае, працу, хай сабе там не вельмі вялікі заробак у тэатры, хай сабе цэнзура і худсаветы, але могуць атрымліваць магчымасць граць у розных там кіно, серыялах, здымацца ў рэкламах і гэтак далей. Але у творчасці не, можа быць, заўсёды паказваць нейкія вострыя бакі, не дакранацца да нейкіх забароненых тэмаў, агульна забароненых у дзяржаве. Як вось вы думаеце, гэтая сітуацыя, ну і прыйшла до таго, што цяпер все ж таки пяройдзены нейкі пункт, праз які і звольніліся купалаўцы, звальняюцца іншыя артысты, там спыняе дзейнасць СХТ і шмат чаго іншага. То бок яны зараз гатовы ахвяраваць усім, што іх было фактычна, і пайсці ў вольнае плаванне. Чаму яны не маглі гэта зрабіць раней? У меня таксама тут як бы гэтае ж пытанне, потому что, ну, гэта пытанне хутчэй за ўсё, як я тлумачу, такой унутранай нясмеласці, потому что ізноў жа людзі культуры, яны больш датклівыя як бы і уражлівыя, і яны больш тонка адчуваюць, як правіла, сітуацыю, да. Але пры гэтым яны нясмелыя у выказванні сваіх пачуццяў, у боязі страціць тое, што яны маюць, хаця маюць яны вельмі мала, да. І праз гэта мы, у прынцыпе, і тармазнулі трохі на 26 год з гэтымі ўсімі пераменамі, і патрэбны быў триггер, які бы гэта запусціў, натуральна, каб як бы вот это, я не ведаю, эту нясмеласць перекаваць в нейкую ось такую зацятасць і прынцыповасць. І гэта спрацавала вельмі шмат з кім, потому что, калі памятаеце, мы збіралі пад лістом дзеячаў культуры подпісы там па восені, там подпісалася 1500, мы просто спынілі актыўную дзейнасць па ім, бо вельмі шмат іншых як бы справаў ёсць і задачаў, але тым не менш у тым спісе, які падпісалі в першы месяц, там такі прозвішчы, ну, памысліце іх у спісе там полугадавой нават даўніны было немагчыма. Поэтому як бы давайте спокойно, потому что нават калі чалавек зараз
застаецца там у дзяржаўнай установе, гэта не значыць, што здраднік, і што яго трэба як таго мапаўцу як бы там судзіць нейкім справядлівым будучым судом. Потому что, ну, по-перше, мне пишут шмат, кто как бы в привате. То есть это те люди, которые связаны нечем, да, и они боятся пойти в свободное плавание. Но называть их чужими и не рукопотиснутыми я бы, напевно, не стал. Потому что это трошки іншие. Они не задейничаны ни у чим. Я тут хочу яшчэ один приклад узгадаць. Калі... Ты кажаш зараз пра вінцікаў такіх умоўных, якія займаюцца нейкімі ці то тэхнічнымі, ці то якімі дробнымі справамі. Не, чаму? Мне здаецца, нават не пра вінцікі. Гэта і піёнер Том, як бы там. Не, ну, быў прыклад Зоі Белахвосцік, напрыклад, да? І я думаю, што мы ўжо можам прыйсці да пэўнай высновы пра тое, што проста праца на дзяржаўную установу ну, нейкай заганнай не з'яўляецца. І проста за тое, што чалавек працуе сёння ў дзяржаўным тэатры, служыць, да, ці нават можа выступае на славянскім базары, за гэта ну, нельга, я не ведаю, ганьбіць, так? Вось, але калі чалавек пачынае ўдзельнічаць у нейкіх прапагандысцкіх рэчах, ці, як ізноў жа сказаў Сергей, калі чалавек пачынае рабіць нешта, ад чаго пачынаюць пакутаваць людзі з іншага лагеру, хлусіць публічна, да, апраўдваць гвалт, ну, апраўдаць гвалт немагчыма, як бы, ні пры якіх, мне здаецца, абставінах, у якім бы ты проста лагеры не знаходзіўся, гэта пытанне ўжо не того, дзе ты, а пытанне такое надагульначалавечае. Гуманітарнае. Вось, ну, і, адпаведна, вось тут ужо пачынаюцца прычыны для таго, каб падумаць над стаўленнем да чалавека. Але калі вось такі чалавек, калі ён удзельнічаў ва ўсім гэтым, і ён у пэўны момант вырашае па нейкіх пэўных сваіх матывах ну, звольніцца з тэлебачання, да? Ці, я не ведаю, эміграваць, хаця учора там ціснуў руку Лукашэнку і казаў, работаем, браце, там, дзякуй усім за тое, што абаранілі незалежнасць Беларусі. Да, вось тут вось ўжо пачынаюцца вельмі і вельмі, на мою думку, складаныя пытанні, і я не ведаю, як іх вырашыць. Шчыра вот не ведаю. Камісію нейкую ствараць. Ну, у Чэхіі, дарэчы, калі, ну, яшчэ это, відаць, была Чэхаславакія, даўно, да, калі бархатная рэвалюцыя ў іх аксамітная перамагла, была створаная камісія па люстрацыі, якая вырашала, што каму можна, кого можна ізноў браць на дзяржаўную службу, а хто не, хто як бы ўжо апарочыў сабе настолькі, што ну ўсё. Вот. А ў нас вот я не ведаю, якія тут могуць быць рашэнні. А як гэта звязана, Паша, зараз ну, з артыстамі? Ну, як гэта звязана з артыстамі? Адзін, напрыклад, маўчаў, і ну, не выказваўся публічна, не падпісваў ніякіх праўладных лістоў, я не ведаю, не хадзіў на інаўгурацыю, да? Вось, просто ну, я спяваў, маляваў, служыў у тэатры. І іншы... Окей, і значыць, яму будзе дазволена ці ёй выступаць на нейкіх мерапрыемствах, а камусьці гэты дазвол адменяць? На мерапрыемствах ты маеш на ўвазе на якіх? Ну, умоўных. Вот, напрыклад, зараз ёсць у цяперашняй Беларусі там нейкія мерапрыемствы дзяржаўныя, на якіх выступаюць адны і тыя ж твары артысты і артысткі. Ну, вось, справа ў тым, што іншы чалавек дзеля гэтых плюшак пачаў актыўна выступаць, да, выказваць сваю пазіцыю, дэманстраваць сённяшнім уладам беларускім: я свой, я тут, я з вами, давайте запрашайце мяне, мне патрэбна наступнае званне ад вас, і я дзеля гэтага гатовы на ўсё, што заўгодна. Але як адрозніць тых ад іншых? Хто это будзе займацца? Ну, давай пачнем з таго, што руку этому типу, пра якога ты згадаў, паціскалі ў тым ліку тых, хто зараз за кратамі, да, сядзяць. Поэтому ну, да. Пацісканне рукі нічога не значыць, хаця для мяне дагэтуль як бы уяўляецца сітуацыя фантастычнай, як можа чалавек як бы закатаваны, там, рэпрэсаваны паціснуць руку свайму кату. У меня не змяшчаецца гэта сітуацыя. Ты маеш на ўвазе сустрэчу ў СІЗО, вось тую, да? Да. Памятную. Ну, там сітуацыі просто ўражваюць. Таго ж, як бы былога рэпера, цяперашняга паліттэхнолага Шклярова, да,
выйсці з турмы як бы і падзякаваць за гэта фактычна, да, то есть мы памятаем той каментар. Для меня гэта тое, што не кладзецца ў галаве. Для меня не кладзецца ў галаве, як можна пасля 9 жніўня, в прынцыпе, удзельнічаць там, дзе ёсць слова прэзідэнцкі і прэзідэнт, да, Беларусі. Потому что гэта адкрытае, натуральна, адкрытае падтрыманне гвалту і тых метадаў, як бы, які зараз выкарыстоўвае дзяржава. С этим все як бы становится ясно, калі расставить акценты. При гэтым я катэгарычна супраць стварэння сваіх чорных спісаў, увядзення сваёй умоўнай дрыгі, якая будзе як бы чырвона-зелёных забараняць, а бел-чырвона-белых дазваляць у будучым, да? Потому что это, ну, не той метод, скажем так. Я думаю, что тыя людзі пакаралі себе самі ў любым разе. Это по-першае. По-другое, ну, яны самі по сабе адпадуць, потому что іх творчасць абсолютно не актуальная, не конкурентназдольная, і яны просто не змогуць нічога прапанаваць у новай Беларусі, на жаль. Ну, мне бачыцца, што гэта... Сергей, ты лічыш, што ў новай Беларусі будзе, ну, існаваць нейкі такі, хай сабе невялікі, але рынок, які ўсё расставіць па сваіх месцах. І калі раней артысты там праўладныя прадавалі свае квіткі там праз прафсаюзы, праз нейкія арганізацыі, праз нейкі адміністратыўны рэсурс, то цяпер яны гэтым не змогуць скарыстацца і такім чынам згубяць вось гэтую аўдыторыю, ну, которая под умовам могла ісці на іх на канцэрт. Ну, это один са шляхоў, да, які можа быць. Я падкрэслю паўтаруся, што тут як бы няма гатовых рэцэптаў, прынамсі з маіх вуснаў іх не прагучыць зараз. Гэта ўсе развагі ўслых, потому что нам трэба прыйсці да нейкага рашэння ў будучыні праз дыскусіі, натуральна. У тым ліку з тымі, хто змяніў сваю пазіцыю, вяртаючыся да Гурбаш, яна не апраўдывала гвалт, прынамсі як бы у гэтым годзе, да. І яна заняла чёткую ясную пазіцыю. А Гурбаш хадзіла на мітынгі ў Маскве амаль ад самага пачатку. Яе там паспелі, наколькі я ведаю, нават адзін раз затрымаць. Няхай сабе вельмі хутка і адпусцілі, ну, але тым не менш гэта было. То бок, ну, это ўжо трэці варыянт. Гэта тое, калі чалавек, які змяніў сваю пазіцыю, ён пачынае быць актыўным актарам, дзеячай асобай актыўнай супрацьлеглага боку. Да? Ён не маўчыць, але ўжо з іншага боку. Мне вельмі спадабалася думка, якую выказаў Сергей, пра тое, што час і свабодны рынок, свабоднае грамадства, яно само вырашыць, хто застанецца артыстам, а хто перастане ім быць. Ну, то бок, не патрэбныя, у прынцыпе, ніякія камісіі дзеля таго, каб той чалавек, які выходзіў на сцэну толькі дзякуючы таму, што ён дэманстраваў сімпатыю да ўладаў, ну і вось яго гэта уладная вертыкаль, яна прапіхвала ўверх у кожны канцэрт і гэтак далей, каб ён з гэтай сцэны назаўжды сышоў, таму што ніякага таланта асаблівага ў яго няма, і, адпаведна, людзі проста не будуць плаціць грошы за тое, каб слухаць яго, купляць дыскі, там, я не ведаю, што рэлізы на App Store на стрімінговых платформах. Да, і слухаць. Слухайте, ну іх і так іх і так няма нідзе, потому что я был прыхільнікам ідэі, як бы, калісьці, што на глебе музыкі можна злучыць, як бы, і дзяржаўных артыстаў, прадзяржаўных і незалежных, і некаторыя з іх удзельнічалі ў маім праекце Белсат Music Live калісьці, і некаторых з іх я ўбачыў, напрыклад, на сцэне ваеннай часткі 3214, ужо як бы у цяперашні час. І я не думаю, што як бы іх трэба там ілюстраваць, да? Я думаю, што яны проста будуць неактуальныя і самі сябе як бы пакараюць. Потому что все ж таки моя такая пазіцыя больш хрысціянская, што ну, мы мацнейшыя, калі мы умеем дараваць. Пры гэтым як бы дараваць трэба не ва ўсе бакі, потому что тое, што яшчэ раз падкрэслю, тычыцца канкрэтных злачынстваў, фальсіфікацыі, рэпрэсіі і гэтак далей, гэта адно.
І тут, натуральна, я за тое самае выступаю, напэўна, што і большасць беларусаў пацярпелых, это за справядлівы будучы суд. А вось пра артыстаў гэта цікавая размова, поэтому я бы прапанаваў не спыняцца на нейкім дакладным пакуль рэцэпце, а паслухаць ўсё ж такі розныя бакі. Ну, вядома, з іншых краінаў, якія гэта перажывалі, да. Як вось гэты артысты, якія выступаюць і ў цябе праграме, і потым яны у частцы 32.14, як яны апраўдваюць гэты выступ? То бок яны хочуць гэта, ну, сказаць, мы па-за палітыкам, і там, і вашым, і нашым, і ці яны, ну, вось якім чынам? Мне просто в галаве гэта не укладваецца. У меня таксама много чего не укладывается. Мне не укладывается, как бы там, например, кейс с дядей Ваней, который как бы, в 10-м году просто, ну, как бы, такой отжог, как бы, разом с тебя не толкай. Как бы. То есть ситуация-то там была такая же, приблизно, только в меньших масштабах, хіба, да, по репрессованных. Интернета тогда не было, поэтому, ну, так разошлось, как бы, не массово. Але тогда так само были затрыманні брутальні, тогда так само были катаванні. Так само там затрымалі немало людей, я зараз не згадаю, каля 1000, здаецца. Ну, ад 800 до 1000 недзе затрымалі ў тыя дні. І пры гэтым гэты артыст як бы спявае там перад тым чалавекам, які давал гэты загад, і гэты чалавек танчыць, да? То есть это было просто крамешна. Зараз гэты артыст забаронены, да? Гэтымі жулатамі. А зараз ён неяк выказваўся, я, можа, прапусціў. Так, дзядзя Ваня выказаўся. Ён выказваўся, але, ну, магчыма, я прапусціў. Для мяне, як бы, шлях вось такога артыста бачыцца, артыста там, ці шоумена, як Перлін, бачыцца праз прызнанне, як бы, сваіх памылак і какое-то прабачэнне, просто публічнае, да, перад тымі людзьмі, якіх он, ну, реально, як бы, зрабіў балюча, да, праз падтрыманне, як бы, фактычна гвалту, да. То есть он не удзельнічаў у гвалце, і он за мир, конечно, ва ўсім міры і за любоў, але, ну, гэта такая хісткая пазіцыя. Калі будзе прабачэнне, як бы, публічна, ну, кожны, як бы, можа памыляцца, да, кожны можа, все ж таки апраўдацца тым, што, он тады не ведаў і так далее. Тут паказальны прыклад Пугач, які, як бы, ну, в прынцыпе, зрабіў настолькі, як бы, шмат, што ён не мусіць выбачацца ні перад кім. Ну, нават Владзімир, як бы, зрабіў такое прызнанне даволі душэўнае, что даруйте, что я вас не разумел, вас, ну, тых, хто, як бы, на гэтай пазіцыі стаіць цвёрда і даўно, потому что ён все ж таки пазіцыянаваў все ж таки сябе па-за, да? І шмат хто быў па-за, зараз, як бы, даволі прынцыпова, як бы, адстаиваюць сваю пазіцыю публічна. Поэтому, ну, тут трэба даваць шансы, да, трэба даваць шансы менавіта артыстам. Сябры, мы ў жывым эфіры, нагадаю, можна задаць нам пытанні, можна выказаць нейкія рэплікі, я пачытаю крыху каментароў, якія прыходзяць на YouTube. Вось меркаванне пра тое, чаму артысты цяпер не сыходзяць на іншы бок, нават калі думаюць, сімпатызуюць там той же Святлане Ціхановскай, нават калі ведаюць, што выбары сфальсифікаваныя. Александр Лукашенко открутит голову, если уйду, а вот те другие ребята не, они же не такие, они не звери. Не прикрутят. Простят и примут, да. То бок можно пакуль что все ж таки посидеть тихо, не демонстровать свои погляды, а калі все ж таки Ціхановская, іншы бок, ён пераможа, мяне гэты бок прыме і дасць шанец. Цікавая думка наконт... Зноў, Паша, да, сітуацыя, як у п'есе Янкі Купалы тутэйшая. Ну, типа, перасидзіць. Я пачакаю, якая будзе палітычная сітуацыя, і той бок палітычны прыму. Ну, что ж ты хочешь, такие люди были завжды. Просто чамусьці ў нашай краіне іх, ну, как-то не слабо больше, чем у суседних, например. Да, да, видать, иначе Поэтому, Купала... эта позиция тормозит змены, натурально. Иначе Купала б не написал п'есу больш-менш зручная для ўсіх бакоў, як бы, можа быць, як бы там можна прымкнуць пры жаданні. Але, конечно, яна заганная в тым плане, что чым больш таких людзей, тым пазней у нас будуць змены. Ну так. Наконт ілюстрацыі у Чэхіі Віталій Рыжкоў, паэт і рэпер, прости господи, напісаў, што Вацлаў Гавел, падсумоўваючы вынікі ілюстрацыі, казаў, што не надта атрымалася ўсё. Ну, да, я таксама чытаў такія рэчы, нават ад тых людзей, якія ўваходзілі ў гэтыя ілюстрацыйныя камісіі, што вельмі складана дабіцца нейкай справядлівасці, што людзі, якія
тварылі усякія розныя непрыгожыя рэчы, яны паводзяць сябе на люстрацыйных камісіях вельмі абачліва, мы нічога не ведалі, мы не зналі, мы выконвалі загад, вось гэта традыцыйна, ну а што мы, а вот у нас же начальнікі ёсць і гэтак далей. То бок вельмі складана праз гэтую працу дамагчыся ну, нейкага сапраўды справядлівага рашэння, адсеяць злачынцаў ад тых, хто ну, сапраўды нечага не разумеў, памыляўся і гэтак далей. І ў гэтым плане вельмі цікавае слова Сергея пра прабачэнне, пра усведамленне самім чалавекам таго, што ён нешта рабіў не так, пра публічнае пакаянне і як дзверы у новую рэчаіснасць, у новае жыццё, дзе ўжо ўсё будзе вырашаць толькі талент і якасць творчасці. Яшчэ пра ілюстрацыі. Як казаў герой Багуслава Лінды на допыце этычнай камісіі датычным пераходу ў новую польскую паліцыю ў фільме «Псы», часы змяняюцца, але пан заўсёды сядзіць у камісіях. Гэта пытанне пра тое, хто будзе судзіць. Да? Ці не перакачуе тая ж дрыга, якая уже набила ўсім... Не перекачую, дрыга нет. Все, дрыгу мы запомнили. Не, але вось, ведаеце, вот цікавая акалічнасць была паднятая, што ці не будзе потым сітуацыя такая ж толькі з іншым знакам. То бок, ці не будуць забараняць тых же самых артыстаў, якія цяпер праўладныя, і дазваляць толькі тых, якія зараз супраць улады. Да. Я ж про гэта якраз на пачатку казаў, што ну, я катэгарычна супраць чорных спісаў з іншага боку, але пры гэтым варта разабрацца проста ў некаторых сітуацыях, потому што тыя людзі, якія сябе заплямлілі, на якіх ёсць дакументы, да, як бы тыя людзі, якія проста выступалі, ну што зробіш з Фінбергам, да? Ну, нічога ты не зробіш з Фінбергам, бо он будзе махаць палкай наадварот, як бы калі прыйдзе час, да. Ну, вось ёсць прэзідэнцкі оркестр. Фінберг шчыра падтрымаў. Он шчыра любіць уладу, а якая ўлада будзе пад якім сцягам, ну, гледзячы на біяграфію Фінберга, ну, як бы не важна. Третіх людзей, кан'юнктуршчыкаў, якія быццам бы ёсць насамрэч і з таго боку, і з іншага боку. Ёсць, мне здаецца, тыя людзі, якія вось зараз імкнуцца на хвалі пратэсту рабіць сваю пратэстную творчасць, каб яна як бы прыцягвала ўвагу і набіраць аўдыторыю, дзякуючы такім пратэсным песням. Вось як з такімі паступаць артыстамі? Ну, заўжды будуць людзі, якія хочуць, але, магчыма, з нейкіх сваіх уласцівасцяў не вельмі могуць убудавацца ў новую сітуацыю. Это нармальны працэс, ну і это проста наяўнасць таленту. Тут ёсць заўжды будуць артысты, так званай эстрады, якія будуць мысліць катэгорыямі там музыка нас связала, да. А будуць артысты, які в прынцыпе пры любой дзяржаве будуць займацца творчасцю, да. Пры гэтым да іх слаба будзе дакатвацца то, што там змяняецца. Ёсць і такая група, пра якую мы забываем, якая нічога не сказала. Але мне тут здаецца вельмі цікавы досвед вывучэння і украінскага якраз украінскай гісторыі, чэшскай, польскай і в прынцыпе, да, як паступалі з такімі людзьмі ў розных краінах, каб там па-першае не вынаходзіць ровар і па-другое не наступаць там на граблі, да, потому что прага помсты яна будзе, конечно, яна расце. Да. Іншае меркаванне ў каментарах на Фейсбуку спасылаюцца на савецкага дысідэнта акадэміка Ліхачова, які пасля сталінскіх масавых рэпрэсій казаў: той, хто ў гэтых умовах робіць выгляд, што нічога не адбываецца, той ці падлец, ці ідыёт. Ну, хіба што даць людзям выбар, да, якія маўчалі, да, кім вы хочаце, кім вам лепей лічыць сябе, да, ну і далей ужо як яны вырашаць, так і будзе. Яшчэ крыху каментароў з Ютуба. Ёсць каментар пра тое, што прабачэнне было ў палякаў, такое публічнае, гэта называлася палітыка тлустай рысы. Ну, то бок ты праводзіш пад усім, што было гэтым прабачэннем, да, тлустую рысу перагортваеш, да, і ўсё. Пішуць, што запаволіла развіццё Польшчы на доўгія гады. Ну, не ведаю, цікава. І зноў жа, як сказаў Сергей, цікава вывучыць гэты досвед іншых краінаў, скарыстацца тым, што ўсё ж такі спрацавала.
Ну, яшчэ пишут, что самое страшное, что это те артисты, которые говорят, что они вне политики. Вот только творчество, музыка и сцена, а все остальное нас не датычыцца. Все ж таки сёння ўсё датычыцца ўсіх Ось это тыя самыя, якія тутэйшыя чакаюць, па-моему. прыстасаванцы. Ну, вось, да, тое, што як бы па-за палітыкай, тое, што Лёша Хлістов мне калісьці казаў, калі памятаеце акцыі апладысментаў былі на Кастрычніцкай, і там у тэрміновым парадку як бы снарядзілі эстраднікаў як бы закрыць Кастрычніцкую, каб там як бы не збіраліся людзі і паспяваць. Лёша тады мне казаў, я ж просто з касцюмам шоў, я ж тут пры чым, я ж просто паспяваць. Ну вось дзякуючы вось такім умоўным Лёшам Хлістовым, які безумоўна класны артыст, як бы, але пры гэтым, ну, такія людзі запаволівалі, да, змены. І потым яны сутыкнуліся з тым самым, вот чым сутыкнуўся там, напрыклад, Саша Нема, которого просто як бы 9 жніўня там, я не ведаю карэктнае слова, ну, карацей, збілі, да, на Крысціна. То есть перад гэтым ён доўга спяваў за Беларусь як бы і удзельнічаў у гэтых агітцягніках як бы перад выбарамі рознымі. Як бы, ну што тут сказаць, это, конечно, типа як бы па-за палітыкай, да, ну, але ну, як дабірацца з гэтай сітуацыі? У нас была балючая яшчэ тэма з артыстамі, якіх я вельмі люблю і паважаю ад таго моманту, як яны з'явіліся, мы іх падтрымлівалі яшчэ тады, калі яны не былі абсалютна нікому вядомыя, я маю на увазе Наві Бэм, да. Тады была вельмі цяжкая сітуацыя з іх выступам на стагоддзі КДБ, да? Калі хто памятае. Дакладна, да. Это супала з 80-годдзям якраз масавых расстрэлаў і з пачаткам нашага праекта «Нерасстреляны». Таму это было удвая для мяне непрыемным здзіўленнем. Яны ну, прайшлі праз гэту гісторыю і ў гэтым годзе, ну ўжо ў мінулым, конечно, у восені 20-го, яны запісалі песню на вершы Алеся Дудара, да? І самі перажылі гэтую траўму, потому что ну, тады яны мыслілі інакш, тады яны думалі, што яны будуць разумныя, там, добрыя, вечныя сеяць у шэрагах усіх. Да? Ім тады як бы ну, не было ясна, куды гэта вядзе. Потым, калі яны адчулі, куды гэта вядзе, ну паглядзіце зараз. Ну, Наві Бэнд амаль кожны дзень нешта прапануюць і запалююць як бы энергіі там якраз сумленных беларусаў. Таму вось да іх пытанняў як бы ну, няма, да. Да дзядзі Вані, напрыклад, я не знаю. Вось, не ёсць... знаю, вот не знаю, шчыра кажу. Есть, дарэчы, прыклад Сашы Нема. Я не ведаю, ён нешта знік з радару пасля гэтага абсалютна. Вось, але я не бачыў з яго боку і нейкага публічнага асуджэння. Ну, апошнім, прынамсі, часам, так. Ёсць прыклад Іллі Чарапко-Самахвалова. Кажуць, што пасля 15 сутак, якія ён правёў у ізалятары пасля аднаго з маршаў пратэсных, ён дужа вельмі змяніўся, дэпрэсуе і хоча нарэшце пачаць запісваць нейкія пазітыўныя песні. Таму што яго разумею. негатыву навокал стала столькі, што проста не прадыхнуць. Дарэчы, як Сергей прайшоў канцэрт? Я ведаю, што Фонд культурнай салідарнасці арганізоўваў онлайн-канцэрт Іллі Чарапко літаральна вось у выходныя, якія толькі скончыліся, так, у суботу. Як праходзяць гэтыя канцэрты? Ці ахвотна артысты пагаджаюцца? Бо ўсё ж такі яны тут і ўдзел у такім канцэрце, ну, можа, успрымаюць як небяспечны. Хто будзе далей у вашай праграме? Так разумею, што кожную суботу будзе такі канцэрт. Ну, у планах, прынамсі, так. Ну, прынамсі, да, мы так плануем, і мы, в прынцыпе, сетку эфіраў там пашыраем. То есть у нас і лекцыі, і тэатральныя пастаноўкі, і канцэрты, і Маляваныч вярнуўся. То есть у нас загрузка там будзе, ну, недзе 3 разы на тыдзень, в прынцыпе, эфіраў, як мінімум, пакуль што. Канцэрт прайшоў выдатна. Адчуваецца, што Ілья, як бы, трошки змяніўся, як па мне, таксама. Шкада яго, канешне, вельмі. Вось... Ну, я не ведаю, по-моему, гэта больш загартавала, пры тым, што я абсалютна не жадаю нікому трапіць за краты, да, і такую сітуацыю, як Ілья ў тым ліку, потому што для асабліва як бы чалавека творчага, датклівага, як бы, ну, гэта як бы зусім бяда. Слухайце, сябры, дарэчы, вось пра што я падумаў. А ці ёсць прыклады зваротнага пераабування, так бы сказаць? Вось мы бачылі шэраг прыкладаў, як артысты, якія падтрымлівалі ўлады, яны ўсё ж такі абралі іншы бок,
якіх улады песцілі, ну пачалі мы з Анжэлікі Агурбаш, а з тых, хто раней уваходзіў у чорныя спісы, каго гэтая ўлада ўжо, скажем так, прыбівала, да? Забараняла і гэтак далей. З тых, ад каго мы чакалі, што яны будуць на апазіцыйным баку у любым выпадку, хто-небудзь увогуле прыгадваецца вам з тых, хто Мне скарыстаўся момантам, да, вот так вот, і типа, ну все, я цяпер з Лукашэнкам, а вы ўсе памыляліся. Мне прыгадваецца тая ж Анжэліка Агурбаш, якая і таксама казала «Жыве Беларусь» і збёрчыла на белым сцягам і спявала ну, гэта было даўно калісьці, так? Потым уже перайшла на бок улады. Але яшчэ хачу такі, ну, не зусім той, што ты задаў пытанне, але прыклад іншы, напрыклад, любімага Сергеем Будкіным Сергея Михалка, які на пачатку 10-х даволі моцна спяваў і такім быў рупарам пратэсных спеваў, але цяпер і ў сярэдзіне таксама, і пад канец выказаўся, хаця, але нічога такога пратэснага не робіць. Ага, ну так во, ад Михалка мы чакалі як бы большай рэакцыі, але ён вырашыў ўсё ж такі неяк цішэй сябе паводзіць. Ну, бо не мусіць, як бы, па-перше. Ну так, ён нам нічога не вінен, калі так подумаць. То есть, ну, як бы потребования у меня до Сергея были одни, как он включился в эту ситуацию хотя бы в плане подтримки. Я ему писал лист 12 жніўня, калі першы раз Юру Стыльского затрымалі. То есть, ну, я просил просто там и Макса Коржа, и Сергея, и Нойза МС, ну, шмат кого, ну, просто писал усім, кого узгадывал, просто як бы выступить там публічна ў абарону, потому что, ну, тады яшчэ эта ситуация падавалася дзікай абсолютно, калі як бы па сутнасці самага вядомага чалавека ў сваім горадзе, да, у Брэсце, музыканта, затрымліваюць за тое, што музыкант по факце, да, там, і взял на себя нейкую адказнасць. Узяў сцяг у руки. Взял сцяг у руки. Ну, потым, як бы, на жаль, ад Сергея нічога не атрымаў, ну, і, як бы, хацелася бы далей ад яго нічога не атрымліваць, потому што ён все зрабіл, ён все сказал, дзякуй яму за гэта. Я да чаго? Ну, калі у нас прыкладаў такіх няма, да, то можа это таксама, ну, гэта такі сімптом, гэта тэндэнцыя, што ўсё ж такі тыя артысты, якія абіраюць апазіцыю, абралі яе, яны гэта зрабілі свядома, гэта рашэнне прадуманае, можа цяжка перажытае, але адзін раз абраўшы гэты шлях, яны ўжо з яго не сыходзяць. А вось тыя, хто з уладамі, ну, мы бачым, што некаторыя з іх ужо, ну, пераабуліся, можа, так не вельмі прыгожа казаць, але так гэта называюць, да? Некаторыя проста ціха сядзяць і думаюць, што ім рабіць далей, да? І, значыцца, вось гэтая пазіцыя, яна больш хісткая, да? Ўсё ж такі некаторыя людзі яе кінулі. Ну, і для мяне гэта відавочна паказальна, да? Сімпатыі могуць быць шчырыя, а могуць быць штучныя, такі прагматычныя, да? І ў другім выпадку, у выпадку з артыстамі, якія падтрымліваюць Лукашэнку, ну, яны сапраўды найхутчэй менавіта такія. Ну, я, Паша, просто напружую, да, таксама, як бы глуздуюся, каб згадаць такія прыклады, яны ёсць, але гэта незначныя асобы, то есть яны не медійныя, яны нейкі там каля функцыянеры, там, якія маглі, як бы, сказаць прыватна, што да, мы, конечно, за вас, але публічна дэманстраваць падтрымку, бо па працы так трэба, да. Это, ну, як бы такая сітуацыя звыклая для Беларусі. А Vicious Crusade? Згадаеш прыклад вакаліста Vicious Crusade, Пасіка. Ось, да, дарэчы, да, Басік, як бы, это парадокс. Просто... Ну, тут таксама пытанне кар'еры, да. Да, працягнуў працаваць там, дзе ён працаваў потому что працаваць, да, у Амерыцы і Канадзе, гэта ж вам не спяваць там айчыну ў клубе «Рэактар», это ж, як бы, ну... Ён же пайшоў, ён же, напэўна, пазірае на ўсіх, як бы, з высок, потому что ён чагосьці дасягнуў, а чаго дасягнуў Лёша і Паша ты. То есть, ну, тут такое. Да. То есть, ну, пакаранне будзе яму жыццём. Я не думаю, што Басіка трэба таксама заносіць у нейкі умоўны чорны спіс. Я яшчэ што хацеў сказаць. Колькасць артыстаў дзейных, потому что Басік уже не дзейны, якія адкрыта падтрымліваюць улада,
яна імкліва падае, да? Я просто вот мяркую па навагодніх шоу, якіх практычна не было на дзяржаўных тэлеканалах, бо не набралося артыстаў просто. І гэтыя артысты, як правіла, раней не траплялі в такія шоу, не буду их называть, то есть, это зусім низкоякостно. Ну да, нават сёстры Груздзевы. Алексей Хлистов и Саша Нима, то они еще некий продукт пропановали, там уже можно спрачаться праз густы, да, но это был хотя бы некий авторский материал и досыць некепска там аранжаваны и реализованы. То тут, вот этот трешак, який мне давялося убачыць, я люблю такое глядзець, вот як жаночы форум, да, в плане хто з таго боку, да? Паспрабаваць адчуць сябе професійна пункту гледжання унутры гэтага чалавека умоўна, да, то есть забрацца і убачыць ягонымі вачыма, што яго павуджае на гэта, да, потому что тут же такая цікавая рэч, што беларуская гэта ідэалогія, она ж ні на чым не трымаецца, то есть по факце, то есть поверыць ей немагчыма, потому что няма во што верыць, да, потому что калі ты пачынаеш размаўляць чалавекам з таго боку, то ён не можа патлумачыць наогул нічога, і гэта ж сітуацыя выключна ўнутранай нясмеласці, што лепей я буду за гэтых, чтоб меня там не звольнілі, не пабілі, чтоб мне далі медалькаў, чтобы это а па сутнасці, ведаю іх пра сваю ідэалогію неглыбокія, яна абмяжоўваецца там другое чынна, і набором неких штампов, і каких-то дзікунскіх просто этих ідэалагічных неких стэрэатыпаў, да. То есть им няма во что верить, поэтому она отваливается и трымается выключно, конечно, только на силе, некой хтивости, не ведаю, некой выслужливости. Калі на сцэну падчас дзяржаўных ранішнікаў будзе выходзіць нарэшце амап з дубінкамі і танчыць нейкія танцы і спяваць караоке. Мы вось у прынцыпе да таго і адзін. Амап і сёстры Груздзевы. Сябры, 40 хвілін мы ў эфіры. Мне здаецца, што абсалютна з усіх бакоў мы абмеркавалі гэтую тэму, што рабіць, як ставяцца да артыстаў, якія былі прыдворнымі, якія атрымлівалі бонусы ад ыладаў і у сілу пэўных абставінаў змянілі сваю пазіцыю і цяпер знаходзяцца па іншы бок барыкадаў разам з пратэстоўцамі. Таксама абмеркавалі, як ставяцца да тых, хто ўсё ж такі па-ранейшаму застаецца з уладай, іх матывы. Насамрэч, перад эфірам прагучала ад Сергея пытання, ад Сергея Будкіна, які з намі сёння. Так што, мы мусім прыйсці да нейкіх высноваў па выніках гэтага эфіра? І мы ему адказалі, што не мусім. Мы, у прынцыпе, я, Алексей Сапрыкін, Сергей Будкін можам вырашаць за сябе, але не можам сказаць вам, шановныя слухачы, што вам рабіць. Не даем вам гатовых адказаў. Гатовых адказаў не даем, але вось падумаць, паразважаць над гэтым, паслухаўшы гэты эфір, над сваім стаўленнем да гэтага ўсяго, сфарміраваць сваю пазіцыю, я думаю, вы можаце, і гэта будзе тым плёнам, якім скончылася наша з вами сённяшняя 40-хвілінная камунікацыя. Дзякуй, Сергей, што знайшоў для нас час. Спадзяюся, што ўсё будзе добра. Спадзяюся, што твая актыўнасць па падтрымцы беларускіх музыкаў, якія апынуліся ў цяжкіх абставінах, актыўнасць культурнага менеджера, яна паспяхова працягнецца. Дзякуй, Алексей. Спадзяюся, што ўсё будзе добра. Вось мы з табой праз тыдзень пабачымся ізноў у культурнай сядзібе. Павел Свердлоў быў тут з вами. Давайте развітвацца. Дзякуй усім, Да пабачэння і жыве Беларусь. Все.